Чараду святочных мерапрыемстваў у Шклоўскім раёне пачала спецыяльная школа-інтэрнат для дзяцей з парушэннямі зроку. У мінулую пятніцу ва ўстанове адукацыі прыйшла навагодняя ёлка. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Новы год – самае чароўнае і доўгачаканае свята, якое мае свае, безумоўна, важныя традыцыі. Адной з іх з'яўляецца правядзенне навагодніх елак, вялікага свята для маленькіх дзяцей. Чараду такіх слаўных мерапрыемстваў у Шклоўскім раёне пачала спецшкола-інтэрнат для дзяцей з парушэннямі зроку. Цэлая зала гасцей сабралася ў гэты пятнічны ранак у актавай зале школы. На маленькіх суперменаў, зайчанят і снягурак прыйшлі паглядзець іх бацькі, бабулі і дзядулі. Навучэнцы старэйшых класаў разам з настаўнікамі спецшколы падрыхтавалі навагоднюю казку для сваіх малодшых сяброў. Бураціна, кот Базіліо, скамарохі і многія іншыя казачныя персанажы стваралі ў гэты дзень сапраўды чароўны настрой, загадвалі загадкі, спявалі песні, вадзілі энергічныя карагоды вакол ёлкі і, вядома, не забывалі дарыць падарункі. Што было б немагчыма без спецыяльных гасцей, якія таксама не забылі сваіх выхаванцаў и наведали это светлое свято. Новый год – это праздник чудес, и каждый ребенок ждет чуда. В нашей школе мы это чудо создаем своими руками. Поэтому в преддверии Нового года у нас проходит акция «Наши дети», которая радует наших детей, радует наших педагогов, радует наших родителей. И уже на протяжении многих лет эти радости дарит нам Национальный банк Республики Беларусь в лице Владимира Николаевича Мудрагелева, профсоюзная организация завода «Лифтмаш» в лице председателя Станислава Дмитриевича Лисуна. И радостно, когда подарки детям приносим не только мы, а когда приходят люди, которые неравнодушны и понимают, что для любого ребенка у него должен быть на Новый год праздник. Падчас навагодняга свята ў фае другога паверха можна было паглядзець святочную выставу.